Усім вітанне, у студыі Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну што ж, як кажуць, раз ужо мы столькі разоў звярталіся да тэмы выбараў у каардынацыйную раду, то прыйшоў час у больш плотна заняцца гэтай тэмай, дакладней спісамі і удзельнікамі гэтых спісаў, тым больш што канчаткова яны ўжо зацверджаныя, канчаткова, можна сказаць, дадзены старт выбарчай кампаніі. Ну а далей тут ужо атрымалася так, хто першы ўстаў, таго і тапкі, той першы ў эфір Еўрарады і патрапіў. І як гэта не дзіўна, але не які-небудзь, вот я не ведаю, там каманда Латушкі і За свабоду ці яшчэ хто-небудзь, а з далёкай, але такой блізкай нашим сарцам беларускім Амерыкі са Злучаных Штатаў да нас прыйшлі прадстаўнікі выбарчага спісу «Голас дыяспар. Адзінства па-над межамі». Такім чынам, вітайце, лідарка суполкі беларусаў Сан-Францыска і лідарка выбарчага спісу «Голас дыяспар. Адзінства па-над межамі» Надзея Нортан. Прывітанне, Надзея. Актывістка беларускай суполкі Мічыгана Вольга Броман. Вольга. Ну і я зараз буду говорить таким героическим голосом, тому что активист Беларусь Фридом Филадельфия, прадстаўнік грамадскага руху «Краіна для жыцця», активист, адпаведна, беларускай суполкі Филадельфии Глеб Ивашкевич. Прывітанне, Глеб. Вітаю. Что-то ты не зрабіў такого, вау! Я зрабіла. Саму соку. Что ж, давайте ведаеце что, Надзею мы ўсе даўно ведаем, яна хоць курэйчык ёй у гэтым і адмовіў, але таксама медыйная персона, можна сказаць, побач с кім там яшчэ, там Прокоп'евым, Розай Турарбекавай і яшчэ там некам, я так вот не улічыў, назваў ёй чамусьці таким функцыянерам, але я б сказаў, што ўсё ж таки медыйная персона, і пазіцыю яе мы ўжо ведаем, але вернемся да яе. Я б хацеў звярнуцца найперш для нечастых гасцей нашай студыі, хаця яны таксама былі, і Глеб, і Воля былі ў нас, але па вашай пазіцыі. Давай пачнем с Волі. Я вот люблю уцапіцца ў самую такую, здаецца, бяскрыўдную персону. Вот яна так сарамліва сядзіць там у тым верхнім куточку. Скажи мне, Воля, ну вот навошта табе это трэба? Ну, жывеш ты спакойна, займаешься беларускімі справамі у Мічыгане, вядзеш YouTube канал, такі, як ты там неяк пажартавала, у ЗША ты там такі Лукашук на мінімалках, інтэрв'ю бярэш у людзей. Навошта табе гэтая каардынацыйная рада? Ну, калі расказаць про такую гісторыю майго прыхода, то я разам з Надзеяй, з Глебам, мы сябры асацыяцыі беларусаў Амерыцы, і у мінулым сазыве скліканні каардынацыйнай рады Надзея якраз была прадстаўніцай каардынацыйнай рады і нам распавядала пра ўсе справы. І Надзея ж умее натхняць і зачапіць і расказаць так. Я побачыла патэнцыял і некую добрую ідэю у тым, што робіць каардынацыйная рада, і я заўсёды за любы варушняк. Калі штось я лепей буду рабіць, чым нічога не рабіць. Таксама Надзея распавяла пра наш спіс «Голас дыяспары». Мне падалося, што ён ачмурэнны, класны, там сабраліся вельмі класныя людзі з розных куткоў свету. Праграма таксама мне адгукнулася. Вось як вы казалі, гэта тое, што я раблю у Амерыцы. Я падтрымліваю беларускую мову, культуру, гісторыю. Я унутры гэтай дыяспары, я ведаю, чым жывуць людзі, што іх клапоціць, і хочацца, каб наш голас гэтых дыяспар таксама быў пачуты. Ну і, конечно, нам усім тут безумоўна баліць за Беларусь, за беларушчыну. Мы хочам свабодную, дэмакратычную, незалежную Беларусі, каб у самой Беларусі яны маглі таксама публічна і адкрыта, як мы, выказваць свае думкі. Таму ўсе ж каштоўнасці, якія ў нас на нашай праграме, яны мне адгукаюцца, мне гэта цікава, і я заўсёды за той дэвіз: хто, калі не мы, таму мы тут. Карацей кажучы, я зразумеў, калі па выніку будуць такое, я не ведаю, разбіральніцтва і такое зададуць пытанне, хто ўсё ж такі цябе збіў на гэтую крывую сцяжынку удзелу ў каардынацыйнай радзе, мы ведаем, на каго паказаць пальцам, і гэта будзе Надзея. Глеб,
Да цябе пытанне. Слухай, ну я ведаю, что ты чалавек актыўны с актыўнай пазіцыяй, але жывучы ў Філадельфіі, ты не толькі займаешься актывізмам на мясцовым узроўні, у цябе ёсць свой бізнес. Ты займаешься бізнесам, зарабляеш грошы, і гэта, і актывізм мясцовы. Навошта яшчэ вось гэтая дадатковая нагрузка, галаўная боль табе? Вот навошта яно табе? Гляджу, Зміцер вельмі добра падрыхтаваўся с гэтым пытанием. Бизнес мой только стартует, поэтому, в принципе, это все в самом начале. Самое первое, самое основное, наверное, почему я решился, потому что я белорус. Другие моменты такие, что, несмотря на то, что я живу у США, у меня очень тесная связь, в принципе, и была, и остается, и, надеюсь, будет, с белорусами, которые находятся внутри Беларуси. Я очень чутко чувствую все веяния, что происходит, в принципе, именно в самой стране. И вот буквально сегодня в 7 часов утра у меня дома в очередной раз были сотрудники милиции, и я вижу, что они хотят меня задушить, чтобы я вел себя тихо, скромно, спокойно. Вот. Мой ответ им — нет. Я этого делать не буду, и КС, в принципе, это отличная возможность что-то сделать на пользу Беларуси. Дзякуй. Надзея, тады пытанне да цябе. У прынцыпе тое ж самае, але крыху з іншага ракурсу мы да яго падыдзем. Ты ўсё ж таки была ўжо сяброўкай папярэдняга, ну вот пакуль яшчэ дзеючага, я так разумею, склікання каардынацыйнай рады. Ты выдатна ведаеш, як яно працуе, як яно працавала, і шчыра скажем, чуя розныя там негатыўныя там стаўленні да таго, што да Божа ты мой, што гэта за увогуле цырк нейкі, немагчыма нічога дамагчыся. Навошта ты ізноўку лезеш вось у гэтае балота? Дякую. Ну, ты вельмі добра насамрэч схапіў мае разважанні ісці ці не ісці, бо менавіта потому что я там уже была, и, конечно, я думала про тое, что не ведаюць, я здолею пайсці другі раз і вытрачаць столькі часу, энергії і так далей. Вось. І шчыра скажу, вагалася. Прычым вагалася вот літаральна да апошняга моманту, калі ўжо трэба было фармаваць спісы. Вось. Але здарылася падзея, вось, а менавіта 28 сакавіка Асацыяцыю беларусаў у Амерыцы абвесцілі экстрэмісцкім фармаваннем. І для мяне гэта стала такім апошнім штуршком, што яны, фактычна, як Глеб сказаў, то бок яны, рэжым хоча зрабіць усё, каб нам закрыць рот тут у Злучаных Штатах. Вось. І я вырашила для сябе, што нет, я не буду молчаць, я не буду сидзець под венікам і баяцца. Вось. І вось гэта было, скажем так, апошнім такім цаглінай для таго, каб вырашыць і ісці ў каардынацыйную раду. І не гледзячы на ўсе там скандалы і такую даволі адмоўную ацэнку дзейнасці каардынацыйнай рады, ўсё ж такі, калі знаходзішся ўнутры, бачна значна больш, што робіцца. І я насамрэч сапраўды лічу, што фармуецца, бо трэба разумець, што каардынацыйная рада ўсё ж такі это яшчэ ў стадыі развіцця такая структура. Вось. Але яна вельмі карысная і патрэбная менавіта Беларусі і беларускаму грамадству за мяжой. Вось. І, конечно, я хочу працягнуць тую ж самую ролю, якую я адыгрывала ў каардынацыйнай радзе. Дзякуй Богу, да мяне далучыліся сябры і паплечнікі з-за Злучаных Штатаў, каб, конечно, наш голас з ЗША, з далёкага акіяна быў мацнейшы, каб нас чулі, каб ведалі, што адбываецца, і каб у нас быў гэты мосцік праз акіян паміж Еўропай і ЗША у тым ліку. Я удакладненне адно зраблю. Першапачаткова, калі я не памыляюся, калі з'явіўся ваш спіс, то лідарам спісу, здаецца, быў Роман Кісляк, а потым как-то стала ты. Мяне, конечно, порадовало, але з чым это звязана?
Не, насамрэч просто калі чытаць уважліва дакументы, там ёсць две функцыі: ініцыятар і лідар спіса. Вось, то бок мы разделіліся, і менавіта чаму? Потому что ізноў-таки, да, я живу за океаном, поэтому увесь дзень актыўны у Европе я сплю. Вось. А Роман не, поэтому просто для лепшага функцыянавання нашага спіса, вось, мы вырашылі, што ўсе такія больш арганізацыйныя пытанні, які трэба вырашаць на працягу дня еўрапейскага, вось, будзе вырашаць ён, ну, бо інакш все будуць просто мяне чакаць, я не змагу адрэагаваць, вось. Але функцыі лідара ўжо выконую я, і, ну, мяне абраў наш спіс у якасці лідара, вот, я лідар, дзякуй вам. Дзякуй вам. Як там Лукашенко сказаў, я вот вельмі спадзяваўся, што вы ўсё-таки вот даверыце мне вот это вот. Надзея, я яшчэ одно да цябе невялічкае такое удакладненне. Калі я не памыляюся, ўсё ж таки голас дыаспар, вось гэтая як фракцыя, калі яшчэ была, ну, ёсць яшчэ у КР 2.0, яна аб'ядноўвала прадстаўнікоў дыаспар розных краін, не толькі ЗША. У дадзеным выпадку ваш спіс гэта што? Гэта толькі ЗША ці не? Ну, нет, конечно. Ну, голос диаспор мы, перш за ўсё, хотели, каб ён гучаў з усяго света, з разнастайных куткоў, поэтому нет, конечно. То бок ЗША у нас 4 чалавекі, 3 з іх сёння прысутны, і яшчэ Юра Шубскі, Сакрамента, прывітанне, Юра. Вось, то бок у нас такі, можна сказаць, што ёсць амерыканскі блок, але ёсць таксама прадстаўнікі і Великабрытаніі, Грузіі, Літвы, Польшчы, поэтому даволі мы расцярушаны па ўсёй планеце. Вось. І апрача гэтага таксама у нас прысутнічае феміністкі блок, вось, бо да нас далучыліся прадстаўнікі фем-фракцыі, і з якой мы, напэўна, найбліжэйшыя былі ёсць у самім КР. Вось. Поэтому так яно вельмі неяк арганічна ўсё склалася. Я разумею, што как бы не твоя справа была арганізоўваць усіх па ўсім свеце, але ўсё ж таки у маіх вачах ты адказная за амерыканскія кантыненты абодва. Канада дзе Бразілія, дзе Мексіка? Я ведаю, што беларусы там ёсць, і прычым нават і актыўныя ёсць. Яны ёсць у спісе? На сённяшні дзень няма, але мы працуем над гэтым. Тут просто здарыўся казус, потому што мы атрымалі згоду на далучэнне да нас аднаго з прадстаўнікоў канадскай дыяспары беларускай. Вось, але, ну, скажем так, просто з-за розных часовых паясоў адказ мы атрымалі крышку пазней. Вось, поэтому мы зараз працуем над тым, што магчыма, калі будзе на то дазвол выбарчай камісіі уключыць гэтага чалавека. Ну, калі атрымаецца ці не, тут цяжка сказаць, потому что, ну, ўсё ж таки по правилах выбарчай камісіі мы спазніліся. Вось, поэтому, на жаль, ну, але у любым выпадку супраца будзе, потому что, конечно, наш спіс гэта толькі тыя людзі, якія набраліся смеласці паказаць свае твары. Але насамрэч, ну, безумоўна, конечно, нас значна больш, і супрацоўнічаем, і будзем супрацоўнічаць, я спадзяюся, мы з дыяспорамі по ўсяму свету. І на сённяшні дзень могу дакладна сказаць, што з канадыйскай дыяспорай у нас вельмі добрыя, шчыльныя сяброўскія адносіны. з БК прывітання. І не адзін год ужо дадам, як таму ж. Я да Волі вярнуся. Воля, два пытання. Першае, ну, такое, можа быць, просто для разміначкі. Скажы мне, калі ласка, як твае родныя, блізкія, сям'я паставілася да таго, што ты сваю актыўнасць пашыраеш на такі міжгалактычны ўжо ўзровень, вот, і выходзіш за межы нават не тое, што вот свайго горада, свайго штата, але і за Злучаных Штатаў Амерыкі. Ну і адпаведна, ну, вот просто твоё. Вот ёсць у цябе свая нейкая мэта, чаго асабіста ты, можа быць, як Воля Броман, хочаш прасунуць, дамагчыся, здзейсніць праз свой удзел у каардынацыйнай радзе? Ну, сям'ю, калі тая, якая засталася ў Беларусі сваякі, то да іх таксама ў мінулым годзе прыходзілі з міліцыі,
і я каб іх не траўмаваць і каб яны ўвогуле не мелі ніякага дачынення да мяне, я ім не расказваю пра нейкую сваю дзейнасць. Ну, то есть я папярэдзіла асцярожнымі, але яны не ведаюць, чым я займаюся, таму гэта, ну, напэўна, нават лепш. Я не баюся, яны, як Глеб казаў, Надзея, мяне не спыняць. Што тычыцца маёй сям'і мужа, амерыканец, ён мяне вельмі падтрымлівае ва ўсім, ён жыў у Беларусі, ён выступае за дэмакратычную Беларусь, падтрымлівае Украіну шмат. Тут мы на адной хвалі, як бы ён толькі за. Чаму я асабіста? Таму што мне вельмі вострае пачуццё справядлівасці, і з 20-го года я толькі, напэўна, і тым раблю, што жыву Беларусю, беларускай справай і займаюся актывізмам тут у ЗША. І як я папярэдне казала, мне вось гэтыя каштоўнасці, якія ёсць у нашай праграме, людзі, якія ёсць у нашым спісе, якія мяне вельмі натхняюць, гэта тое, што я чым займаюся кожны дзень і што мне вельмі адгукаецца. Я хачу, каб беларушчына жыла у беларускай дыяспары, але хачу, каб яна вярнулася і ў Беларусь, каб мы ўсе змаглі, беларусы ў Беларусі, быць свабоднымі, і мы прыязджаць ці вярнуцца, хто як захоча, таксама у свабодную Беларусь. Ну, але ёсць нейкая свая такая, я не ведаю, ці свая задума, свая мэта, ці можа быць даручэнне ад суполкі Мічыгана, што воля, ты павінна прасунуць праз каардынацыйную раду і дамагчыся выканання вось такога-то і такога-то. Я не ведаю там чаго. Вот, ну, можа быць, нечага. Ну, я думаю, што агульная мэта у нас у кожнай суполкі адна, гэта, як мы агучвалі, гэта, конечно, свабода, дэмакратыя, незалежнасць Беларусі, і каб беларусы маглі таксама, як і мы, удзельнічаць у дэмакратычных пераменах. Але часта можна чуць, што вось тут мы жывем у Амерыцы, і, можа, нас не заўсёды чутна, мы не заўсёды удзельнічаем, таму я лічу, усім будзе добры такі досвед, калі менавіта прадстаўнікі беларускай дыяспары ЗША будуць гэтым адным з галасоў, адным з рэсурсам, які яны змогуць даносіць свой голас у КР. Глеб, твоя чарга. Я б хацеў з табой такі момант. Наколькі ты, як будучы, я спадзяюся, чалец каардынацыйнай рады, прадстаўляеш, можа быць, голас усёй суполкі Філадельфіі. Я ведаю, што ў Філадельфіі, па-першае, шмат беларусаў увогуле, па-другое, шмат актыўных беларусаў, якія далучаныя да тых ці іншых працэсаў беларускага жыцця ў Філадельфіі. Па-трэцяе, вы там нават падзеленыя на некалькі фракцый унутры сябе. Ці можна казаць, што ты будзеш у каардынацыйнай радзе голасам усёй супольнасці беларускай філадельфійскай? Можна сказаць, буду голасам усёй філадельфійскай супольнасці, той, якая за дэмакратыю і за добрыя беларускія каштоўнасці. А што, ёсць там беларуская супольнасць, которая супраць дэмакратыі ў Беларусі? Мы ж неяк падзелены. Ну, можа вы ведаеце, як там это падзел быў, белая і якая там чырвоная ружа во Францыі ў свой час, так і вы. Не, ну мы ўсе беларусы, але ж погляды крышачку розныя. Я таксама, я пытанне тое ж, якое Волі задаваў. Ці ёсць нейкія пэўныя свае мэты, задачы, якія вы хацелі б асабіста прасунуць праз каардынацыйную раду? Прасунуць не, мабыць, задача больше, наверное, прощупать все на своей шкуре, дабы было понятнее и яснее объяснить ситуацию людям, которые спрашивают у нас здесь в суполке Филадельфия. І яшчэ адно, ты ўзгадаў пра тое, што прыходзілі вось буквально днямі чарговы раз лукашэнкаўскія служакі да тваіх сваякоў. Сёння выступаючы на этом усебеларускім хурале, Лукашенко вельмі часта ўзгадываў беларусаў, якія з'ехалі у вымушаную эміграцыю, як ты ў тым ліку, і казаў пра тое, што калі вы тут што-небудзь супраць вот рэжыма, супраць нас, вы тут уладу хочаце змяніць у Беларусі там нейкімі метадамі, вот вы тут ворагі, то вы запомніце, што, па-першае, у вас тут маёмасць застаецца, ну лічыце, што яе у вас ужо няма, а па-другое, вы ж не забываеце, што тут ваши сваякі, вы ж сваёй актыўнасцю ім горш зробіце. Улічваў гэты момант, калі вырашаў ісці? Да, улічваў, і, наверное,
беларусам, якія былі там на ВНС, хочу передаць одно: сваякі ж не только в Беларусі, у нас таксама сваякі іх жывуць у нас. Таму тут такі момант вельмі незразумелы, каму будзе горш. Ну, слухай, это не наши методы, как сказал бы вот классик у свой час. Добра, Надея, ну что ж, табе, як звычайна, самые складаныя пытанні я падрыхтаваў. Было такое прэтэнзія уже была агучаная, што, маўляў, усе гэтыя спісы, усе вот гэтыя дэлегаты, яны ў прынцыпе такія людзі ўсе за ўсё хорошее супраць усяго злога, але яны не ўяўляюць сабой нейкія палітычныя сілы. Маўляў, у гэтых спісах няма нейкай сваёй палітычнай праграмы. Мала чым адрозніваецца, там, умоўна кажучы, спіс Надеі Нортон ад спіса там, я не ведаю, там Розы Турарбекавай, ці там Паўла Латушкі, ці Вадзіма Кабанчука. Так вот, ці ёсць все ж таки у вас свая палітычная праграма? Ну, я мяркую, што все ж таки ёсць, і яна нават адлюстравана ў нашай назве. Вось. Голас дыяспары, ну і далей працяг адзінства па-над межамі. То бок гэта, напэўна, самае галоўнае, што мы несем праз сваю праграму. Мне здаецца, гэта добра, што каштоўнасці ў нас супадаюць. Вось. Але, канешне, наш спіс, ён робіць ухіл на два галоўных чынніка. То бок гэта дыяспара і правы чалавека. Вось, што мы фактычна і адлюстравалі ў сваёй праграме. То бок, мы сапраўды, бо наш спіс пабудаваны, мне здаецца, вельмі ўдала так атрымалася, але даволі, ну, так склалася, што 5 чалавек, гэта уже больш-менш дасведчаныя людзі, які год правялі, крышку больш за год правялі ў каардынацыйнай радзе, то бок 5 чалавек прыйшлі з фракцыі, якая ёсць на сённяшні дзень. 5 гэта зусім новыя людзі. Вось. І 3 чалавекі, як я сказала, з фем-фракцый, у якіх ёсць, ну, менавіта таксама ўхілу правы чалавека. Поэтому мы выступаем голасам дыяспары. То бок мы адчуваем сабе, што мы менавіта гэты, ну, адкрыты рот, так, адкрыты голас, вось, спадзяемся, што ў нас атрымаецца гучна тых людзей, якія зараз у тым ліку на Беларусі. Бо толькі што мы абмеркавалі, што рэжым робіць усё, каб людзі не маглі гаварыць. І яны сапраўды не могуць, бо гэта сапраўды небяспечна для іх жыцця. Вось. Але ж мы адчуваем сябе як адзіны арганізм. Вось. Незалежна ад таго, што жывуць беларусы ў Беларусі альбо па ўсяму свету, мы ўсе вельмі моцна звязаны. І калі наша сэрца, вось, знаходзіцца там, яно ў любым выпадку знаходзіцца там, але зараз няма магчымасці казаць, у нас гэта магчымасць ёсць. Прычым гэта можа быць рознагалоссі, што і адлюстравана ў нашым спісе, як у самой каардынацыйнай радзе і по ўсяму свету. Ну, паглядзіце, беларусаў расцярушыла ў вялікай колькасці по ўсяму свету. Паўсюль мы можам казаць і распавядаць пра нашыя праблемы. Вось. Я лічу, што гэта і ёсць самая галоўная мэта дыяспары. Распавядаць пра сваю краіну, крычаць пра тое, як нам складана шукаць спосабы аб'яднання ў тым ліку, каб у Беларусі людзі бачылі, што мы не можам гаворыць, але нашы думкі выказваюцца і чутны па ўсяму свету. Гэта робіць офіс Светланы Цігановскай, гэта робіць пераходны кабінет, гэта робяць на сённяшні момант прадстаўнікі каардынацыйнай рады ў стратэгічным дыялогі, у супрацы з еўрапейскай камісіяй, гэта робяць таксама прадстаўнікі самых разнастайных іншых там палітычных партый, арганізацый у тым ліку, але мы канцэнтруемся ўсё ж такі на дыяспары. Чаму? Мы лічым, што мы маем права, потому што фактычна ўсе, хто сабраныя ў гэтым спісе, ну, прынамсі 10 чалавек, это і ёсць, это не проста людзі, які проста там жывуць там у Грузіі або ў ЗША. Нет. Кожны з іх мае ўжо за плечыма або 4 гады, альбо значна больш дзейнасці у межах дыяспаральных арганізацый. То бок мы ведаем патрэбы людзей там, вернее, у нас, вось, як это звязана з Беларусю. Поэтому мы вот і вырашылі аб'яднацца вакол такой палітычнай праграмы, больш падрабязней, і яе можна будзе пачытаць на сайце. Мы спецыяльна зрабілі яе зусім невялічкай на одну старонку, так што хопіць літаральна хвілінкі, каб яе адчытануць, вось, каб зразумець, навошта мы ідзем. Так што, ну, я бачу так.
Ну вот бачите, такая падыход амерыканскі, так что уже ж ведаюць, что не умеюць ужо сучаснае пакаленне чытаць вялікія тэксты, поэтому яны раз на одну стороночку і галасуй за нас. Воля, я ізноўку вяртаюся до вас, і я до вас ізноўку як да чалавека, які, ну как бы так сказать, новы у гэтай асабліва такой движухе актыўнай палітычнай. У вас уже ж апошні час вельмі шмат было дыскусій наконт того, а на халера яна ўвогуле патрэбная гэта каардынацыйная рада. Вот вы для сябе далі адказ на гэтае пытанне, навошта яна патрэбная, што яна можа зрабіць, ці ўвогуле гэта не пятае кола у дэмакратычным вазу вот нашай супольнасці? Ну, я по жыцці хутчэй аптыміст, чым песіміст, таму я бачу патэнцыял у гэтай радзе, і асноўнае, у нас няма зараз у беларусаў ніякага прадстаўніцтва. Ёсць рэжым, які захапіў там усё на свеце, а дэмакратычнага прадстаўніцтва няма. І каардынацыйная рада гэта вельмі добры ресурс такой практыкі і шляху да беларускай дэмакратыі. А што калі, напрыклад, рэжым вось заўтра штосьці там цуд здарыўся, супалі нейкія абставіны і рэжым падзе. І так у нас ужо ёсць нейкая практыка, у нас ёсць нейкі нібыта парламент і нібыта партыі, хаця, канешне, у прамым сэнсе гэта не парламент і не партыі, але ёсць асобы, якія гатовыя будаваць будучыню для Беларусі. І для мяне, я вось чаму многія беларусы расчараваліся, таму што для іх казалася, што вось ёсць рэжым, потым поп, назаўтра ўжо рэжыма няма. А для мяне шлях да дэмакратыі беларушчыны гэта менавіта шлях, гэта доўгі працэс, падчас якога мы робім памылкі, мы нешта спрабуем, мы нешта будуем. І для мяне каардынацыйная рада гэта цудоўны вось такі пункт на гэтым шляху, дзе беларусы могуць навучыцца, як камунікаваць, як тыя ж самыя бульбасрачы разрашаць, атрымаць досвед палітыкі. Таму што я, напрыклад, жыла ў Беларусі, чаму я такая, ну я не то, што была вне палітыкі, але заўсёды вось мы не мелі права ніякага і унёска ў палітыку, нам не дазвалялі, нас палітыкі не чулі. А так я на сваім досведзе магу пабачыць, што я маю права голаса, я магу штосьці змяніць. Беларусы, якія жывуць там, могуць адкрыта ўдзельнічаць у каардынацыйнай радзе, таксама могуць штосьці зрабіць добрае. Глеб, я да цябе як да прадстаўніка грамадскага руху «Краіна для жыцця» падрыхтаваў правакацыйнае пытанне. Що ж таки, «Краіна для жыцця» гэта наўпрост звязана з імём Сергея Ціханаўскага. Ведаеш, я слухаў днямі тут выступ у Балаганова Андрэя Курэйчыка, які рабіў аналіз пададзеных усіх спісаў і, ну, как бы характарызаваў іх, а па выніку сказаў: дык тут усе про Тихановские. Тут, ну, как бы нема конкретной такой оппозиции, вот, чтобы вот яны уже непримиримые вороги были. Усе такие будут брать под козырок, и что офис там ці кабинет скажут, то и будут рабить, потому что яны за Тихановскую и гэтак далей. Вот скажи мне, як активист руху «Краіна для жыцця», ты будешь еще рабить, что скажут с офису? Нет, першае, что скажу, як активист «Краіны для жыцця», у нас нету аніякай сувязі з офісом Светланы Тихановской. Вось, то бок мы сторонники Сергея Тихановского, и в принципе нету ни одного момента, в котором мы где-то пересекаемся на данный момент. Вот. И чуть-чуть опережу следующий твой вопрос. Да, я не пошел от списка «Страны для жизни», потому что я живу в США, и все-таки еще и сябра Аба, и член филадельфийской суполки. Вот. Но вельми будет интересно смотреть, как на вот эту ситуацию будет реагировать, в принципе, наш электорат, потому что я как бы должен был быть, наверное, в списке «Страны для жизни». Ну вот и да, вот, але все ж таки, а прапановы были? Ці вот, ну, как бы яно само собой разумелася, раз такая назва «Краіна для жыцця», то і ты, як актывіст руху, павінен быў быць там, ці не? Вот як оно ўвогуле было? У нас у рухе гэта мы вельмі паважаем, во-первых, выбор наших чальцов, сяброў, и в принципе я, наверное, сразу обозначил, что я как бы буду идти от США, то есть от диаспоры.
Вось. Скажи мне тады яшчэ один такі момант. Я уже просто цікава было гэты момант закрануў таксама Курэйчык, які сказаў не пра рух справа там, да прыкладу, там ці не пра фонд, а менавіта вот пра вот гэты спіс. І ён кажа, в прынцыпе, краіна для жыцця гэта бренд Сергея Ціхановскага. Ці мелі права вот гэты бренд браць сабе удзельнікі гэтага спісу, і там хто там стаў на чале яго, ці маюць яны ўвогуле нейкае дачыненне да Ціхановскага? Вот твоё бачанне. На чале краіны для жыцця як грамадскага руха стаяла і до сих пор стаіць два чалавека. Гэта я і Віталь Савюк. Не-не-не, зараз пра спіс вот это вот была там размова. Пра спіс. Вось, ну, глядзі, пра спіс ситуация такая. Практически все чальцы краіны для жыцця, да, на момент создания были в непосредственной близости с Сергеем Тихановским, да, и делали все, чтобы ему помочь. Вось. Поэтому я не знаю, с чего господар Курэйчык решил, что мы не маем права, ці маем право неяк абмежавана использовать данную фразу. Вось. Чтобы таких же вопросов возникало всегда, и все равно люди не будут понимать, почему да и почему нет. Ну, то есть вы для себе сказали, что да, ну, а выйдзе Сергей, там тады разбярыцеся паміж сабой. Абсолютно верно. Задача, чтобы он вышел. Да, як думаете, з дапамогай вот координацыйнай рады гэтай мэты можна дасягнуць? Я думаю, не только с дапамогай рады, але і з дапамогай самих беларусаў. Ну, я думаю, что найперш з дапамогай самих беларусаў, але тут бачанне. Надзея, я вярнуся да вас таксама, і тое ж самае пытанне, якое задаваў Глебу, першае наконт ўсё ж таки пра ціханоўскасці вашага спісу. Ну, тут, напэўна, ну, па-перша, я вам шчыра скажу, нават не абмяркоўвалі гэта пытанне. Ну, там кіно просто так нават не стаяла. Хутчэй за ўсё тут... Ну, таму што яно само сабой маецца на ўвазе. Таму і не стаяла. Ясно, да. Ну, мне здаецца, тут, конечно, было б, ну, трэба спытаць у кожнага асабіста, да, то бок стаўленне да офіса Ціхановскага і так далей. Магу сабе ўявіць, што, можа быць, гаспадар Курэйчык меў на ўвазе, што ён проста знаходзіцца ў Злучаных Штатах, і ён ведае, што звычайна сябры, актывісты суполак і прымаюць просьбу офіса Святланы Ціхановскай, каб зарганізаваць сустрэчу з дыяспорамі. Вось. Ну, але тут цяжка насамрэч сказаць. Карацей, у нас няма такого кірунка. Я думаю, што у нас адназначна ёсць вельмі падобнае бачанне, да, то бок мы хочам дэмакратычных зменаў на Беларусі, мы за еўрапейскі выбар, тое, што таксама дэманструе офіс Ціхановскай, нейкіх супер-супярэчнасцей з офісам, ну, здаецца, з нашых сяброў ніколі не было. Вось. Сказаць, што мы ў жорсткай апазіцыі, зноў-такі, я за сябе толькі могу казаць, я не знаходжуся ў жорсткай апазіцыі, я хутчэй сябе лічу ўсё ж такі прыхільніцай, але я таксама крытыкую некаторыя іх моманты у іх дзейнасці і гэтак далей. Вось. Поэтому, мне здаецца, назваць нас так вот пра Ціхановскае, ну, это такое не. Добра, ну, некалькі можа быць пытанняў, набліжаючыся да завяршэння нашай размовы. Па-першае, я разумею, што яшчэ вот как бы наперадзе ўсё, яшчэ зараз і там перадвыбарчая там барацьба і потом фармаванне, але що ж таки трэба ж думаць наперад. Ці думалі вы ўжо, з кім вы будете ўступаць у кааліцыю? Не, я не думаю, что мы думали про это, потому что, насамрэч, ну, на сегодняшний день, да, ну, просто невядома, хто войдзе. Ну, можно, конечно, там себе прадбачыць, вось. Ну, у прынцыпе, у нас каштоўнасці даволі адкрытыя, таксама у координацыйную раду зараз ідуць вельмі шмат сябраў, якія ёсць на дадзены момант, поэтому, магчыма, з імі, але, ну, я думаю, что будучыня пакажа, то бок зараз самае галоўнае ўсё ж таки канцэнтрацыя на
выказыванні сваёй праграмы, на саміх выбарах. І калі дазволіш, я просто хотела сказаць і заклікаць людзей ўсё ж таки удзельнічаць у выбарах каардынацыйную раду і сказаць чаму. Вось, потому что гэта было маё заключнае пытанне. Ну але паколькі набліжаемся, то ўжо давай. Вот я хотел кожны хай пусть скажа по некалькі словаў сваю пазіцыю, вот чаму вот люди павінны ісці і галасаваць. Вот навошта ім гэта? Ну, у меня есть некалькі думак поінтаў на гэты конт, бок перш за ўсё зараз беларусам вяртаецца магчымасць права голаса. То бок вяртаецца права голаса, якого фактычна мы все былі пазбаўлены, ну, можна сказаць, што сярэдзіне 90-х гадоў, потому что, конечно, мы хадзілі на выборы, галасавалі, ўсё такое, але мы ведалі таксама, што наши галасы не лічыліся. І вось упершыню за такі вельмі працяглы перыяд права голаса вяртаецца да беларусаў, і самае галоўнае, упершыню беларусы могуць галасаваць незалежна ад таго, дзе яны знаходзяцца. Такого ніколі не было. Нават у самой Беларусі, правильно? Ну, то бок, тебе трэба нейкім чынам было даехаць да гэтага выбарчага участка, толькі калі ты па нейкіх прычынах не можаш да яго дайсці, тады прыходзілі да цябе. Зараз жа кампанія упершыню ў свеце, калі выбіраецца прадстаўнічы орган парламенцкага тыпа, у нашым выпадку беларускага грамадства, кожны беларус, які мае доступ да інтэрнэта, які мае тэлефон, кампутер і гэтак далей, можа зарэгістравацца і аддаць свой голас за адзін са спісаў. Ну, я лічу, што гэта супер круто. Не трэба і ляцець з Каліфорніі ў Вашынгтон, стаяць у гэтых чэргах там і гэтак далей і, напэўна, не прагаласаваць. Гэта раз. Другая справа, якая мяне супер натхняе, гэта удзел у чымсьці зусім унікальным. Тое, што упершыню адбываецца на планеце Земля. Мы, беларусы, робім штось, што самае першае. Яшчэ ніхто сабе не абіраў прадстаўнічы орган праз лічбавую платформу. А зараз гэта адбываецца, ну і просто падумайце, што праз магчыма, гэта стане такім вялікім інструментам, які разыдзецца па ўсёй планеце. Бо праблемы дыктатур, таталітарных дзяржаў, яны ёсць у шматлікіх краінах. І ідуць пошукі, якім чынам адрозніваць рэжым дыктатуры людзей. І зараз беларусы якраз ужо падышлі, і сёння мы частка гэтага працэса, калі мы выбіраем, калі мы вырашаем, зможам вырашаць усёй нашай вялікай беларускай грамадскасцю па ўсяму свету пэўнае рашэнне. Выбіраць таго, магчыма, мы пяройдзем да рэферэндумаў на нейкага агульнага вырашэння. Ну і удзельнічаць у такім унікальным эксперыменце, мне здаецца вельмі круто, каб потым узгадваць і казаць, так, я удзельнічаў, аддаў голас нам таму, або гэтаму, або трэцяму, 10-му. Поэтому для мяне гэта, напэўна, адны з такіх класных момантаў, чаму трэба браць удзел. І трэці, завяршаючы, гэта, канешне, удзел у дэмакратычным працэсе, якіх у нас проста няма. То бок на Беларусі няма дэмакратыі, там немагчыма увогуле адчуць на сабе, як працуюць дэмакратычныя інстытуты. Тут у нас зараз ёсць, то бок гэта пабудова дэмакратычных інстытутаў, і кожны з вас, поэтому заклікаю, даражэнькія беларусы па ўсяму свету, удзельнічаць і спампоўваеце прыладу, аплікацыю «Новую Беларусь». Подписывайтеся на соцсеткі Координацыйнай рады, нашага спіса «Голас дыяспоры», які зараз нумар 6. Ну і, конечно, раз уж сёння першы дзень агітацыі, я магу афіцыйна пра гэта сказаць, заклікаю галасаваць за наш спіс «Голас дыяспор. Адзінства панад межамі». Дякую. Нумар 6. И забыла додать, что подписывайтесь и на YouTube канал Еврорадио. И обовязково канал Еврорадио, где вы можете все гэтыя працэсы адсочваць. Ну так, але адзіны момант, рабіце гэта толькі ў тым выпадку, калі гэта для вас бяспечна, таму што, як ужо Надзея адзначала, і АБА, Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, і Еврорадыо, прызнаныя экстрэмісцкімі фармаваннямі, і калі гэта небяспечна, не подписывайтеся, але глядзіце, чытайце, слухайце без подписки. Гэта можна. Воля, ваш аргумент. Так, мы живем у США, і у США лічыцца адной такой з краін, якая
мастадон дэмакратыі. І тут кожны амерыканец ведае, як ён можа паўплываць на будучыню сваёй краіны. Гэта пайсці галасаваць. Тут права голаса вельмі так моцна прапагандуецца. Таму я таксама лічу, што у нас не кожны можа актыўна беларус удзельнічаць у чымсьці. У кожнага свае там абставіны, праца, сям'я, але пайсці прагаласаваць гэта займае не так шмат часу. Паглядзець еўрарады, паглядзець спісы і седзячы дома, як Надзея сказала, нікуды не паехаўшы, просто ўзяць і прагаласаваць. Да гэтага не патрабуецца моцна высілкаў, і вы зможаце і абраць той спіс, які вам бліжэйшы, і паўдзельнічаць у працэсах дэмакратыі, і зрабіць свой унёсак як грамадзяніна Беларусі для сябе і для беларусаў, по ўсяму свету і для самой Беларусі. Таму галасуйце і прыходзьце на выбары віртуальныя. Глеб, твоя черга, твой аргумент. Мой аргумент: демократии нужно учиться. И благодаря этим выборам я предлагаю белорусам начать обучение, прийти на линеечку, поступить в 1 класс и дойти до конца. Плюс очень хорошая возможность, в принципе, у нас же, предположим, были какие-то выборы, были какие-то лица, которые мы где-то видели, а тут же есть такая крутая возможность. Ты можешь, в принципе, написать каждому, за кого ты собираешься голосовать. Многие люди друг другу помогали. То есть я надеюсь на поддержку тех людей, которым я в свое время помогал и продолжаю помогать, потому что они уже в безопасности, и им это безопасно. Голосуйте за нас. Дякую вялікі. Ну і на завяршэнне, Надзея, я так разумею, что все ж таки вы, як людзі такія не беспокойные, не будете просто так час ад часу нейкія допісы у соцсетках рабіць з нагоды выбарчай кампаніі і ўсё. Якія планы, якую там агітацыйную кампанію вы правядзеце? Як там у амерыканца, у Амерыцы это що там аўтобусы распісаныя, ездзяць па штатах с музыкантамі, там уже Лявона Вольска выпісалі сябе. Не, я ведаю, едзеш акурат таки зараз да вас туды Долгушаў і Пугач поедзе. Ну, дзякую, Тарэша, за падказку. Мы абавязкова звернемся і да Доўгушава, і да спадара Пугача з гэтай просьбай. Ну, аўтобусы, там фанфары, все гэта супер класна, але гэта все патрабуе грашэй. У нас бюджета няма, поэтому ўсё фактычна базуецца на энтузіазме наших сяброў. Поэтому я думаю, что, конечно, кожны з нас у тых месцах, дзе мы знаходзімся, ну, то бок у нашым выпадку гэта Злучаныя Штаты, мы паспрабуем усё ж такі як мага больш выступаць і распавядаць пра нас тут у ЗША, у наших суполках, у суседніх штатах. Магчыма, будзе зацікаўленасць, і суполкі запросяць сяброў нашага спіса офлайн або, магчыма, онлайн удзел. Конечно, будзе шмат нейкіх онлайнаў, сумесных, асобных і гэтак далей. І тое самае мы плануем у Европе, каб просто нават пазнаёміцца, пабачыць. Поэтому я яшчэ хотела зазначыць, что просто хочу выказаць всем великую падзяку тым людзям, хто высунуў свае кандыдатуры. 280 чалавек, зараз крышку менш, бо адзін спіс я бачыла не зарэгістраваны. Але просто подумайте, то бок, что у нас ёсць, у нашего грамадства беларускага 280 чалавек, які готовы адкрыць свой твар. Ну, то бок, фактычна, як кажуць, там, ну, не расстрэльныя, але ўсё ж таки даволі, ну, небяспечнае, скажем, такое дзеянне. Але людзі гэта зрабілі. Я думаю, что мотивация была менавіта, каб усё ж таки у нас пачалася дэмакратыя, а дэмакратыя не бывае са схаванымі лицамі. Люди хочуць бачыць свае твары. Поэтому мы паспрабуем, наколькі гэта магчыма, заклікаем таксама нам пісаць, магчыма, запрашаць. Мы спадзяемся адклікнуцца на ўсе просьбы, куды мы маглі бы прыйсці і распавесці пра нас, хто мы такі, навошта мы ідзем і чаму за нас варта галасаваць. Трэба завершаць, але я не магу пропусціць каментар ад нашага пастаяннага гледача Лейба Бранштейн, які піша: згодна палажэння аб выбарах УКР, тыя, хто мае замежныя пашпарты, не маюць магчымасці балатавацца. Ну і далей піша:
піша, што до 23 года, каб атрымаць замежнае грамадзянства, людзі былі павінны выйсці з беларускага такім чынам, як можна балатавацца да КР, не маючы дзейснага беларускага грамадзянства. Я не ведаю, можна, Надзея, я пакуль скажу, я не ведаю, Лейба, у якой, я не ведаю, дыаспаральнай суполцы і бурбалцы вы да гэтага там жылі, кантактавалі ці яшчэ што, але тыя беларусы, якія прычым даўно ўжо десяткі гадоў жывуць за мяжой, вот тыя, з якіх у мяне такіх шмат знаёмых па ўсім свеце, яны маюць два пашпарты: беларускі і той краіны, у якой яны жывуць. Ёсць людзі, якія зараз вымушана страцяць беларускі пашпарт з-за того, што яны не могуць паехаць яго адмяняць, але ніхто, пераважная большасць, ніколі не адмаўлялася ад беларускага грамадзянства і беларускага пашпарта, маючы адначасова бельгійскі, польскі, французскі, канадыйскі, амерыканскі, любы. Таму, ну, калі я не правы, скажы, калі ласка, Надзея. Не, все так, і у тым ліку усе сябры нашага спісу маюць беларускае грамадзянства, бо яго трэба было пацвердзіць дзеля удзелу. Вось. І я хочу сказаць, што нават калі пашпарт скончваецца, яго тэрмін дзеяння, гэта ж не азначае, што і грамадзянства на гэтым скончваецца. Ну, то бок грамадзянства даецца па факту нараджэння ў Рэспубліцы Беларусь. Вось. І калі ты не рабіў ніякіх захадаў па адмове ці там гэтак далей, ты з'яўляешся гэтым грамадзянінам. Вось. Ну, пашпарт у дадзены выпадку гэта пацверджанне. Вось. Ну, але зараз гэта сітуацыя будзе змяняцца, але на сённяшні дзень мы все, хто мае пашпарт грамадзяніна Беларусь, можа быць абраным або галасаваць і выбіраць. Вот, все просто. Дякую вялікі. На гэтым мы завершаем наш першы стрым, такі, я не ведаю, як это правильно сказаць, не рэкламны і не агітацыйны, а просто азнаямляльны са спісамі і удзельнікамі спісаў і выбараў у каардынацыйную раду. Яшчэ раз нагадаю, з намі са Злучаных Штатаў Амерыкі былі удзельнікі выбарчага спісу «Голас дыаспар. Адзінства па-над межамі», Надзея Нортан, Вольга Броман і Глеб Івашкевіч. Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна. Дзякуй вечна. Да пабачэння.